Родная гора. Познім ліпеньскім вечарам Эрна Граб сядзела ў сваім убогім пакойчыку каля адчыненага акна і без агню чакала новага палюбоўніка. Густаў, брат яе, працуе гэты тыдзень у начной змене і прыйдзе толькі пад раніцу. Рускія ў суседнім пакоі, акно іх побач і таксама адчынена. Нядаўна вярнуліся з работы, і малы Андрэас ціха грае на гітары. Ён гаворыць штосьці, яшчэ раз паўтарае тое самае, і гэта, відаць, азначае па-іхняму, каб вялікі Алекс спяваў, бо вось ён ціха заспяваў пад гітару таксама прыгожа і чамусьці сумна. Дзіўныя хлопцы, маладыя, вясёлыя, а да Эрны не ідуць. Да і зусім, відаць, не ідуць да дзевак. Хто іх ведае? Спачатку яна толькі пасміхалася ім ды падміргвала, потым пачала намякаць. Пасля таго, як яны пакінулі піць каву ў гэтага чорта Грубера, яна прапанавала ім варыць сама, шмат салодзіць і беліць, сама ўзялася мыць ім бялізну, і вось мые і гладзіць, а яны як манахі. Ці, можа, вельмі баяцца? Хто не баіцца? Зімою да я хадзіў адзін, таксама іхні, ды ўжо зусім не палонны, а нейкі начальнік у шталагу, Коля Карнач. Ага, Коля Гуд. Ён па-нямецку гаворыць як немец, ён добра плаціў. Ён казаў, што з ім не трэба баяцца, бо ён таксама арыец і нацый. Ды з немцам ўсё ж такі лепш, спакайней. Вось і цяпер прыйдзе свой салдат Ганс Вайнценброд, з якім яна пазнаёмілася ў нядзелю каля піўной. Стары ўжо хруль, але хлеба, казаў, прынясе і да хлеба што-небудзь. З мясам яна тым часам уладзілася вельмі добра, а хлеба ўсё малавата. Густаў, дурніца гэты, прыносіць толькі па 12 марак кожнай пятніцы, што застаецца ад аліментаў яго прыгажуні, а хлеба трубіць шмат, і з сабой жа бярэ таксама. Фрыца таксама ўжо не малы, і жарэ, і крадзе яшчэ, як ты яго не бі. Дурны, падла, па бацьку. Той фрэхер зрабіў ёй фрыце, і некуды уцёк. Шчасце яго, што это было яшчэ пры Гінденбургу, а то б яго фюрер злавіў і прымусіў плаціць, як Йогана за гельду. Йогальд не піша ёй цяпер нічога, а тады, калі быў дома, таксама цураўся. Грошы на гельду прысылаў ёй спачатку бухгалтар пільні, дзе Йоган працаваў, а цяпер яны ідуць з 3679 нумара палявой пошты. Колькі ты грошай? Аднак жа Йогана, а не горста фрыцавага бацьку Эрна лічыць сваім мужам. Бо яна ж шкадуе толькі гельду, і зусім яе не б'е. І ўсім сваім палюбоўнікам кажа, што сама яна, Эрна, замужам, што муж таксама на вайне, бо гэта неяк лепш, зручней. Ага, чарень. Вось дзе добра пашанцавала, нават, здаецца, і не страшна. Яна тады мыла ў пральні, а ён пакруціўся спачатку перад дзвярыма, а потым такі зайшоў. Яна сказала, чаму ён заўсёды толькі працуе, то на бойні, то ў ледніку, няўжо гэта па-ягонаму не зашмат. Ён сяк так адказаў, што гэта ж
за гэта яго і кормяць. Спыталася, ці жанаты, а ён сказаў, што даўно і што дзеці таксама ёсць. Твая фрау там цяпер гуляе з нямецкімі салдатамі. Хай гуляе, і мне яшчэ застанецца. Я тут гуляю з нямецкімі дзеўкамі. Як ты гуляеш? Ты чапаешся з грубаравымі прадаўшчыцамі? А яны яшчэ козы. Табе трэба не тое. Ты ж мужчына. Тады ўжо ён асмеліўся. Я прыйду сёння да цябе. Чаму ж прыходзь, толькі мяса прынось. Чарань спачатку не хацеў, аднекваўся, ўвечар прыходзіў, вядома. І свініны прынёс, і быў зусім мілы, як немец, і ўжо 3 разы заходзіў, таксама за мяса. Толькі тады, калі гэтых вось, што спяваюць ціхенька, дома няма, або спяць яны, баіцца, кажа, што будуць пакепліваць. Каб столькі аднаго таго страху было. З двара на ўсходах наверх пачуліся цяжкія крокі. «Ганс», — падумала Эрна, устала, зачыніла акно, пусціла паперу зацямнення, яшчэ раз штурханула фрыця. «Спі, бо заб'ю!» І асцярожна пайшла да дзвярэй. Цяжкія крокі загрукалі наверсе, на пляцоўцы, аднак мінулі яе дзверы. Нешта жалезнае стукнула па ўмывальніку, і зусім, здаецца, не Гансаў голас вылаяўся: «Ах, сакармант!» Што ж гэта? Пастукаў да палонных і пайшоў туды. Што за ліха? Эрна ціхенька адчыніла дзверы і выйшла ў калідор. Ключ у дзвярах рускіх тырчаў, як заўсёды, звонку. Затаіўшы дух, асцярожненька выняла ключ, заглянула. Ага, гэта бацька Марыхін. Таксама салдат, той дзівак, што прасіў днямі грубара пільнаваць Марыхін, каб салдаты не сапсавалі яе. Ён стаяў пасярод пакоя і голасна гаварыў: «Грай, камерат, вясёлая!» «Вось што грай, як яго? Я памятаю, у вас пабяруцца за рукі хлопцы з дзяўчатамі і пяюць: «Тарара, тарарара!» Гэтак, во, гэтак. Высокі Алекс сказаў нешта малому Андрэасу, той зачыніў акно і зайграў вясёлыя. «Так, коробушка, так!» — амаль крычаў салдат. «О, я ведаю, Русланд Камеранден, я ведаю, 3 гады ў палоне, Кременчук, Вятка, добрыя людзі. Immer und каша, und каша. Але я вельмі хутка прывык. Und каша таксама зергут. І водка шмат, зашмат. І граць і спяваць гэтак во прысядаючы, добрыя людзі. У Кременчук я працаваў у Петер Іванович, инспекарня, осакармент. Это былі нядрэнныя гады майго жыцця. О так, фертых, коробачка. Ну дык іграй вось гэта кузніца. Не ведаеш? Ну і пакінь. Кузнец по-нашаму Шмидт, а я Отто Шмидтке, амаль тое самае. Отто
Шмітке гефрайтер 306 запасного пяхотнага полка, а дома армер, думер, тойфель, по-вашему, пятный. Глупый чорт. Зборшчык малака, начны вартаўнік, і вось такі маленькі бауэр у нашай вялікай вёсцы Регенвальде. 2 коней, 7 моргенаў зямлі, луг, поле і поўная хата дзяцей. Прыгожыя, слаўныя дзеці. Моя старейшая Марихен тут, у Грубера. Вы ведаеце Марихен? Ён прысеў на крэсле перад вялікім Алексам і, дзіўна гледзячы на яго, пачаў цішэй. Камераден, я вас прашу, не чапайце моя дзяўчынку. Я вас ведаю, русский гуд, але русский таксама бывае плять, большой плять, с жанчынай, с дзеўкай. Ах, так. Ды што вы, гер Шмітке, пачаў Алекс, не бойцеся, мы разумеем вас. І яшчэ гаварыў. А малы са сваёй гітарай маўчыць, усміхаецца. Потым зноў пачаў Шмітке. Я быў сёння там, камераден у Грубера. Я прасіў яго, тоўстага Ройбара зноў, казаў яму, нехай лепш Марихен болей працуе, але ноччу нідзе не валочыцца. І ён мне абяцаў. О, я ведаю, ён рад быў бы, каб яна працавала все 24 гадзіны. Праклятыя сабакі. Эрна раз по разу подцягвала ў рот сліну і глядзела, не адводзячы вачэй. Дурань стары, майн год. Якіх яшчэ дурняў на свеце няма? І што ён думае нарэшце са сваёй Марихен? А, нахлептаўся. Я, камераден, хутка на фронт. Загаду яшчэ няма, ды мы ўжо самі чуем па духу старыя салдаты. О так, але я не дурны, камераден. Я ўжо раз ваяваў, я ўжо раз зарабіў, і я ведаю рускіх. Я ў першы ж дзень рукі ўгару і туды. Дезертир? Наплевать, золото все, камерады, на мы, ну, так, я русского, а ён мяне. За что? Гитлер нам абяцае кожнаму аўтамабіль. Мой сын, мой Вальтер, солдат. Я таксама солдат. 2 Шмітке, 2 аўтамабілі. А? І трэба будзе 2 гаражы. Осакармент. Ай, іграйце, ну, іграй і плач. Наши ваших далёка загналі. І я вось плачу. Ад радасці? Я буду рад, камераден, калі мы з Вальтером хоць ракам, але вернемся да хаты. Калі я зноў убачу сваю сям'ю, сваю хату, свае коні, званочки. Вы ведаеце мае званочки? Такія во 1, 2, 3, і гэтак во імі дзінь-дзінь-дзінь-дзінь-дзінь-дзінь. І крычу на ўсю вёску. Ой, так, па-іхняму, калісьці зноў будзе таксама. Яны будуць загады пісаць,
А я звонить звоночками и кричать на все горло скликать. Сегодня сход у 19 годин, отдавайте коней. Завтра сход у 18 годин, отдавайте коров. Послезавтра сход, ну, еще ранее, отдавайте гроши на золотую книгу ахвяраванню. А ваши дети... Бацькі, браты, музыкі даўно ўжо там. Яны не вернуцца, можа і ўсе. О так, хто ведае, што лепш. Можа, мне не званочкі трэба, а трэба стань пракляццем. А я ведаю толькі адно. За ўсё на свеце нашы з вами камараден кроў і пот. Нашы, бо мы з вами арме думе тойфельн, петны, глупы чорт. Поясница уже заболела, так стоять, але Эрна стаіць, толькі моўчкі падцягвае сліну. Чаму бо ён такі дурны, гэты Шміткі? Ён у гестапа захацеў, сам галаву пад секеру. Другія думаюць, але ж маўчаць. О, той гаворыць, Алекс, тое самае. Дык ён жа вораг рускі, і малы памагае яму, смешна крывячы словы. А гэты дурань п'яны, рукі ім цісне, ляпае па плячы. Осеў, зноў за сваём. Всё як усё, камараден. Усё як усё, толькі я вас прашу. Не чапайце, Марыхін, вы маладыя, я ведаю. Дык тут жа вось побач жыве адна старая хлюндра. На военны час добра. Ходзяць жа нашы салдаты. Ух, пракляты п'яны сабака, прасіпмела сама сабе Эрна. Што я зрабіла табе, а? Другая за гэта... О, Ганс ідзе. Па ўсходах знізу пачуліся крокі, Эрна прыкінулася, што не чуе, і з хітрай усмешкай на заслененым роце пачала цікаваць праз замок па-ранейшаму. Ганс Вайценброд, козёл без рог і барады, ціха падкраўся і палапаў яе па шырокім адстаўленым загуменне. Ну, мілка, шепнуў ён, як маешся. Эрна хихикнула в адказ на пяшчоту і, пагразіўшы госцю, каб маўчаў, паказала: цікні. Ганс нагнуўся, заглянуў замочную шчыліну. А, Шмітке, шепнуў ён. І ён быў у цябе? Ды што ты? Паслухаў бы ты толькі, што ён вярзе. І няхай сабе, выпіў, відаць. Іх батальён, у нас гавораць, заўтра ці паслязаўтра на фронт. Ну, хадзем. За сцяной яшчэ ўсё гамоняць Шмітке і рускія. Эрна ляжыць ад сцяны і ціха ў змроку скардзіцца. А я толькі, як дурніца, шкадую яго, Марыхін. Што грубары душаць яе работай, што не пускаюць нікуды. Пракляты п'яны сабака. Старая хлюндра, а? З маімі 33. Ты чуеш, Ганс? Гость адказвае задыхана. Ай, дзе там? Ты яшчэ... Ой, ты гавары, а я слухаю.
Нехта маленькі прачнуўся ў другім кутку пакоя, заварушыўся там, застагнаў: «Муці! А, сакарман!» зашапялявіла Эрна. «Хто там?» «Гельда, моя дачушка, 4-й годзік, трохі хворая. Хлеб я, вядома, прынёс, і мармелад таксама там на стале ў партфелі, глядзі». Эрна ўстала, вобмацкам знайшла на стале партфель, у ім булку салдацкага хлеба і загорнуты ў хрусткую паперу згустак мармеладу. Моўчкі пачала рабіць малой бутэрброд. Фрыца не спаў і ўсё чуў. Цяпер, калі салдат сказаў пра хлеб і мармелад, яму таксама захацелася есці. Калі ж Гельда ўзяла лустачку і пачала яе, пястунка, плямка джаваць, Фрыца не вытрымаў і, прыпадняўшыся на локці, сказаў у той бок, дзе быў госць: «Вы? А я знайшоў раз 2000 марак. Вы?» Так ён прасіў ужо не ўпершыню, лічыў, што яго за такую знаходку пахваляць і ўзнагародзяць абавязкова. Ды маці зноў, як і раней бывала, з ціхай шапялявай лаянкай куксанула фрэхера, і ён нырнуў пад пярыну. Лгун пракляты! «Хто гэта зноў?» «Мой хлопец, Фрыца, 9 год», — адказала яна, пералазячы да сцяны. «Тут у цябе прытулак, ці што? Ты звар'яцеў, чалавеча. Мой муж на фронте». Вайценброд ціхенька, хрыпла засмяяўся, шчасліва заплюшчыў вочы. Ён ужо ведаў ад салдатаў гэтую гісторыю з мужамі. Эрна пакрыўджана маўчала. Пачакаўшы трохі, госць пачухаўся, пазяхнуў працяжна. «Всё на свеце дзярмо!» А потым палапаў гаспадыню па пышнай халаднаватай мякаці і шэптам спытаўся: «Ну, як было?» «О, вядома». А тады, памаўчаўшы з усёй пяшчотнасцю: «Ганце, мілы, знайдзі ты мне, я прашу, маладога хвацкага салдата. Бачыў яе. А Шмітке што пра цябе гаварыў? Дурань, не мне. Я хачу яго звесці з гэтай самай Марыхін, на злосць таму вар'яту. Другая на маім месцы не тое б яму зрабіла. Чуеш, яшчэ ўсё нешта там балбоча. Ай, п'яная свіння!» «Так, тут трэба атлёта», — падумаўшы, сказаў Ганс. «Дзяўчынка мусіць шыкам, не руш. Я, напрыклад, лепш іду да абвучанай. Праўда, каштуе трохі, але затое без клопату. А там трэба яшчэ пахадзіць, пагуляць у каханне. Трэба быць маладым. О, вспомніў. Ёсць у мяне адзін. Вілі Зонтах, лётчык. Огонь! Ганце, мілы. Ну, добра, добра ўжо. Я пагляджу». Дзіўна, Алесю. І 1 верасня ў 39 і 22 чэрвеня сёлета яго будзілі голасам незвычайнай трывогі. Вайна! Першы раз у польскай зямлянцы з юначым бяздумна вясёлым надпісам над дзвярыма: «Староннім уваход сурова забаронены». Другі раз у чыстым нямецкім пакойчыку з вішнёвай лістотай перад акном з полюсна іншым непісаным заклікам у душы: «Сваіх вітаем вялікай радасцю». Першая раніца была пачаткам жахлівай нелюдскай справы.
вайны. Другая здалася пачаткам доўгачаканага з усходу вызвалення. Не толькі для іх, беларусаў. Польская, з вуснаў старога сяржанта, ключык ад усяго трымае ў сваёй кішэні пан Сталін. Югаслаўская ва ўздыханні палонных. Русія наша сладкая, чаму спіш? Шэпт некаторых французаў, з якімі дружылі Алесь, Крушына, Трайны. Прыйдзе дзень, і мы адчынім браму лагера, выйдзем адгэтуль з чырвоным сцягам. Наіўная усмешка бельгійца Поля у пілотцы з кутасікам на лбе, мілага юнака, што прыходзіў беларускі барак з акардэонам і на заканчэнне свайго асцярожнага канцэрта паміж нараў яшчэ цішэй іграў інтэрнацыянал, а потым пытаўся з іскрамі ў вачах: «Ты ведаеш, чаму я гэта іграў? Ты ведаеш?» Чакалі усе. Нават і тыя, хто не вельмі задумваўся, а што ж будзе далей пасля таго чырвонага вызвалення. А што ўжо казаць пра тых, каму ўсё на ўсходзе было хвалююча родным, выпеставаным сардэчнай тугой? Масква нарэшце ўдарыла. Сцяна, пад якой амаль 2 гады дзіка шумелі і брудна пеніліся хвалі фашызму, хвалі яго затоенай, замаскіраванай нянавісці, магутная непахісная сцяна не сцярпела больш. Пачула стогны і просьбы ахвяр карычневага патопу і сама ўсім сваім караючым цяжарам абрынулася ў гэты бок. Крушына, Непарэцкі, Мазалёк, які ўжо быў таксама тут, у доме фрау Хазіаман, сябры віншавалі разбуджанага Руневіча, зноў віншавалі адзін аднаго, ціха ўзахлёб смяяліся ад радасці. Вось як ідзе яно, іхняе вызваленне. І гэта было не наіўнасцю, не толькі жаданнем або ілюзіяй, міражом. Калі яны, распаліўшы пліту на ўздзіва шаломленай гаспадыні, палілі анкетныя бланкі, якіх Алесь прывёз амаль поўны партфель, радыёпрыёмнік, урачыста ўзнёслым, нават устрывожаным голасам Геббельса перадаваў выступленне фюрера. «Мои немецкие свайчыннікі, нацыянал-сацыялісты, салдаты!» СССР меў на мэце ў патайным супрацоўніцтве з Англіяй скаваць нямецкія сілы на ўсходзе. Апошняя нямецкая спроба прыйсці да згоды, леташні прыезд Молатава ў Берлін, не ўдалася з-за непамерных савецкіх патрабаванняў. Саветы ўвесь час узмацнялі свае сілы на граніцы з Германіяй, у змове з Англіяй падбухторвалі да бунту Югаславію. Апошнім часам рускія пачалі ўсё больш ды больш актыўна парушаць нямецкую дзяржаўную граніцу. Яны вось-вось павінны былі абрынуцца на Дойчланд неверагодна вялікімі сіламі, і таму ён, фюрер, вырашыў зноў даверыць лёс і будучыню рэйха вермахту. Так зразумелі палонныя гэтае выступленне. Зноў тое самае, агорклае за 2 гады. Мы, немцы, не хацелі вайны, нам навязалі яе, на нас напалі, на нас хацелі напасці, але мы апярэдзілі, бо з намі Бог, як і напісана на спражках. Старенькая, больш як заўсёды забітая фрау Хазіман, стоячы ў парозе, нібыта ўжо не гаспадыня ў доме, плакала. І ў плачы яе, і ў словах была надзея, што яны дагэтуль толькі палонныя, якіх яна, ці ж няпраўда, і шанавала і даглядала, як сваіх, не дадуць яе потым
у крыўду. І гэтае потым, вось-вось не за дзень, дык за тыдзень. Гэта ж Руслянд, таямнічы і каласальны, чырвоны і грозны Руслянд. Яна была не адзіная старая Хазіман. Яна была для нашых хлопцаў толькі першай з немцаў, якія, як здавалася, ўсе былі ахоплены ў тыя дні трывогай і страхам. Некалькі першых дзён нямецкае радыё пра падзеі на ўсходзе маўчала. Былі толькі заклікі, маршы і ні слова пра поспехі. Рабочыя на Дэтагу, кліенты заводскай кантыны, прахожыя на вуліцы, пакупнікі, прадаўцы ў магазинах, куды заходзілі Алесь з Андрэем, жыхары Грубаравай камяніцы, усе немцы, з якімі хлопцы сутыкаліся, або маўчалі панура, прыціснутыя грознай невядомасцю, або нават паддобрываліся да іх нявольнікаў, прадстаўнікоў той сілы, якая там на ўсходзе вырашае і вырашыць штосьці неверагодна, небывала страшнае. Маўчаў нават плюгавы Вольф, шыракароты раскарака, слепа закаханы ў фюрера. Маўчаў, глядзеў атарапела слязлівымі вочкамі і працаваў павальней. Паддобрывалася да Энтлясанаў нават сама багіня піва і яды, магутная вусатая фрау Ірмгард. Аднойчы яна, не гнушчыся ад сала, без лішняй асцярогі, моўчкі, толькі з усмешкай паказала Руневічу і Мазальку маленькі баявы кулак, рот-фронт. У тыя дні яны, нявольнікі, хадзілі ў вялікай асцярожнай радасці імяніннікаў. Хлопцы, трэба пакуль што маўчаць, гаварыў Крушына. Мы пакуль што ў іхніх руках, на нас у іх сілы хопіць. Вочы ў жменю і асцярога. Жах на душы палонных абрынуўся нечакана. Пасля некалькіх дзён маўчання, як аказалася, раптам, толькі напальвання атмасферы, радыё грымнула страшным трыумфам. Усе атакі рускіх адбіты, нямецкія войскі пайшлі ў наступленне. У доказ назвы захопленых гарадоў. Неверагодна. Брэст, Беласток, Мінск, Львоў, Каўнас. У доказ чорныя стрэлкі на картах, якія б'юць у вочы з кожнай сцяны, стрэлкі, што лезуць у сэрца ржавым жалезам, з кожным днём, з кожнай зводкай глыбей ды глыбей. У доказ кадры кінахронікі. Свеце мой ясны, гэта ж выходзіць так. Калі чужога б'юць далёкага, дык можна гаварыць пра аперацыі. Калі ж на карце родныя назвы, за гэтым словам ужо не стратэгія, а чалавечая родная кроў. Забойства пад рогат, песню і свіст. Дагэтуль былі пазыўныя заклікі, фанфары і песні, якія датычылі іншых. Ну, на Англію, на Францыю, якія датычылі іншых. Ну, песні, фанфары, а іншыя ці іншыя гэганы, песні і маршы бяздарна, бесчалавечна крыклівыя. Цяпер з'явіўся лямант «Гэган Руслянд». І я ўжо некалькі дзён не магу яго выкінуць з памяці з ударанай утрапеннем душы. Пад прымітыўны, як быццам Вольфам прыдуманы маршавы свіст, з імглы на бель экрана выплывае драпежнік арол з вянком і свастыкай у кіпцюрах. А за арлом ідуць, мяняюцца карціны іхняй стратэгіі,
нашай ганьбы і болю, сардэчнага горкага да панурых глыбіняў адчаю. У той нядзельны адвячорак, калі Алесь з Андрэем трапілі ў кіно, ішла ўсходняя хроніка з баёў за Беластотчыну. Па родным блакіце паўзлі белыя воблакі з папялістымі донцамі, а пад імі сіва-зялёнай сталлю хваляваліся жытнёвыя нівы. Так ён іх бачыў, Алесь. Хоць хроніка была не каляровая. Шэрыя хаты, палосы свірепы, рэчка, бор, пералескі. На гасцінцах спрадвеку палітых крывёй і слязьмі. На тых гасцінцах, дзе так нядаўна расцвіў народнай радасцю верасень уз'яднання, вартуюць закарэлыя ў тузе пагнутыя векам бярозы. Ох, Беларусь, Беларусь! У летнім пыле гасцінцаў, бясконца, нахабна, пад маршавы бяздушны свіст, закасаўшы рукавы, як разнікі, і пазнімаўшы каскі, як на вясёлых манеўрах, ідуць зубаскаляць і топчуць пад кутымі ботамі вахманы. Тыя самыя, што летась крычалі, распіраючы вузкакалейны састаў то рогатам, то песняй пра разгром Францыі. Тыя самыя, што на польскім турэмным двары рвалі душу на часткі лямантам пра канчатковую, апошнюю пагібель Польшчы. Тыя самыя, муштру якіх палонныя бачылі праз драты, флейты і грукат якіх сустракалі на вуліцах гарадоў. Тыя самыя шэра-блакітныя, мільёнагаловыя, усе на адзін твар. Ды ўжо не алавяныя, ужо і нашай крывёю крывавыя звышчалавекі, заваёўнікі свету. Гараць нявінныя хаты. Галосяць маці, плача дзетвара, гіне праца і хлеб. А ў рэдкім сасонніку, каля пакінутых ці перавернутых гармат ляжаць, валяюцца трупамі хлопцы і дзядзькі, уткнуўшыся хто тварам, хто астрыжанай патыліцай у стаптаную глыбокую квяцістую траву. Такія хлопцы, як Толя, з назаўсёды пагаслай хітрынкай у чыстых разумных вачах, як Костя Вербіцкі ці Павел Сурага, што калісьці стаялі без шапак сярод збажыны, журботна ўражаныя непатрэбнай смерцю Горкага. Як дзядзька Барыс Харута, з цэлым светам недапетых песень тваёй маладосці, як ціхі суседскі Володя і быстры Стёпка, з якімі ты пад звонкі смех маленства у дрэмучым гушчары малінніку лавіў, як райскую птушку, пушыста-белага чырванавокага труса. Такія хлопцы, як сотні і тысячы іншых, назаўсёды цяпер незнаёмых табе суайчыннікаў. Унукі, дзеці тых, каго ты любіў дагэтуль толькі здалёк па кнігах ды песнях, называючы словамі простымі, неабдымна прыгожымі. Рускі народ, украінскі, башкірскі, грузінскі. Тыя цудоўныя хлопцы з-панад Волгі, з Паміра, з Якуціі, якім так нядаўна кідалі пад ногі і на танкі астры, вяргіні, жоўты прастрэл з дзявочых пасынкаўскіх агародчыкаў. І русыя, і чарначубыя, і рыжыя калісьці дома, пасля даведзеныя да стандарту машынкай казарменнага цырульніка, цяпер все аднолькава спачвараныя вайной, яны ляжаць, уткнуўшыся ў траву, на радасць кінааператарам спакойна.
Людзі, якія павінны былі прынесці сюды вызваленне, пра якіх з найбольшай, калі не апошняй надзеяй яшчэ так нядаўна думаў увесь палонны інтэрнацыянал. А вось яны не забітыя у няволі. У доўгіх, непадпяразаных гімнасцёрках, у куртатых галіфе, босыя, аброслыя, з бездапаможнымі, безабароннымі рукамі, з жахам і утрапеннем у позірках. У кіназале малады жывёльны рогат, прастадушнае цмаканне расчараваных, нават і тых, што нядаўна ў думках сціскалі кулак у ротфронтаўскім прывітанні. А ў душах нявольнікаў боль і разгубленых. І трэба было маўчаць, калі да цябе звярталіся немцы. Ну як? Падабаецца? Тыя самыя немцы, што нядаўна радаваліся смерці толькі палякаў, французаў, англічан, югаславаў, арабаў, неграў, што рады цяпер яшчэ больш смерці тваіх суайчыннікаў. Рады былі б, вядома, і тваёй пагібелі, калі б толькі ведалі, што ў тваіх думках. Да і так ужо звярталіся не па-ранейшаму, не стрымана з-за дагавору, а як да ворагаў. Амаль такіх самых, як тыя, што недзе ўцякаюць на ўсход, бягуць, паразуваўшыся па збожжы, да Москвы, якая будзе, Хайль Гітлер, узята літаральна днямі. І трэба было моўчкі, глытаючы горкую злосць і крывавыя слёзы, самотна думаць, а ў гурце верных сяброў асцярожна шаптацца, што ж усё-такі зрабілася і што там робіцца на ўсходзе. Няўжо нашы і праўда ударылі першыя? І так няўдала. Няўжо і праўда, што хацелі ударыць, але не выйшла? Нас ашукалі, апярэдзілі? Няўжо, каб нашы першыя ударылі, гэта было б не ўзгодзе з бальшавіцкімі ідэямі, з пачуццямі і думкамі ўсіх тых, што хочуць міру і свабоды? Няўжо наш боль цяпер боль толькі наш, бо мы адтуль, бо гэта наш народ у крыві, бо гэта наша зямля пад нагамі, пад гусеніцамі, пад бомбамі фашызму. Не, бо гэта ж яна, не абы якая, не проста наша толькі радзіма. Фашызм замахнуўся не проста на яшчэ адну краіну, на яшчэ адзін народ. Ён замахнуўся смяротна на краіну людской надзеі, адзіну новую, найбольш разумную ладам, дзеля якое толькі і варта жыць на гэтым шалёным свеце, дзеля якое варта ваяваць і паміраць. Так гаварыў перш за ўсё іх старэйшы Крушына. 6 найбліжэйшых сяброў Сергей, Непарэцкі, Трайны, Печка, Андрэй і Алесь. Яны сабраліся ў нядзелю за горадам і, лежачы ў траве на ўзлеску, гаварылі. Прыціхлі землякі, панылі душой ад зусім такі незразумелых, страшных і ўсё новых ды новых поспехаў гітлераўскай саранчы, што ўжо дабралася аж пад Смаленск. Да таго пусціліся хлопцы, што адзін з іх, Печка,
Ужо і не вытрываў, у голас пачаў разважаць, што калі яна, фашысцкая грубая сіла, нават і пераможа цяпер, дык ідэі нашы застануцца непераможнымі і зноў потым возьмуць сваё. Тады Крушына прыўзняўся, і добрыя вочы яго заблішчалі. «Не гарадзі!» сказаў ён праз зубы з прыцішанай злосцю. Хутка ты штосьці заляскаў абцасамі. Ідэі застануцца. І ідэі нашы перамогуць, і сілы ў нас хопіць. Не адна ўжо навала скруціла галоўку на нашай зямлі. Скруціць і гэта я. Спачатку разгублены Печка апраўдваўся, што яго зразумелі не так, потым была, як Алесю здалося, няёмкая паўза, якую парушыў Трайны. Нядаўна любімы палоннымі і крыху лішне задаволены гэтым камендант іх барака, цяпер чорнарабочы на фарфоравым заводзе і, здаецца, больш за ўсіх удараны падзеямі. Дядька пытаўся: «А нам жа? Нам што рабіць? Няўжо сядзець, чакаць? Не спаць начамі, думаць? Цяпер ужо няма чаго чакаць. Серожа, хлопчыкі, што ж нам рабіць?» Крушынавы светлыя вочы зноў сталі добрымі. «Вышэй вусы, Марціня!» Ён ляпнуў Трайнога по плячы, усміхнуўся. «Мы, браце, пойдзем туды. Трэба толькі абдумаць, сабрацца. Бо трэба дайсці напэўна. А там і ночка прыйдзе такая, што хтосьці нам пастукае в акно. А ну, вставай, пайшлі за сваё. А то і мы каму пастукаем, і пойдзем, і станем, душа з іх фашысцкая вон». Так быў яшчэ раз названы іхні выхад. Выхад з нерату, які ў адчаі здаваўся хлопцам парою проста такі бяздонным. Так яны думалі, кожны па-свойму, прыблізна так гаварылі пры ранейшых сустрэчах, за асцярожнасці прыціхнуўшы ў варожым і нясцерпна шаламлівым і агідным ад трыумфу свеце. Андрэй маўчаў. Не толькі па сваёй не вельмі гаваркой натуры, але ж і таму відаць, што ягонае, лепш за яго, як ён думаў, з большым правам на гэта выказваў Сергей. Маўчаў і Янка, Янкель Непарэцкі. Апроч агульнай бяды аднаго для ўсіх роднага гора была ў яго свая бяда, свой адчай і свае прачуванні. Ды што прачуванні? Ён жа таксама ўжо быў у кіно, бачыў усходнюю хроніку, вялізныя цэлым паходам расцягнутыя калоны сваіх аднаплямяннікаў, якіх фашысты зганялі кудысьці асобна, якім рыхтавалі штосьці выключнае, апошняе. Это чуваць было ў дыктарскім тэксце, гэта біла яго, нявольніка ў чорным нямецкім касцюме, як градам камення, нелюдскім смехам гледачоў. Это было працягам, больш канкрэтным у сваёй жахлівасці, той пякельнай работы, якая вось ужо 9-й год вядзецца расістамі на вялікадзяржаўным узроўні. Ён ведаў гэта і сам. Он бачыў некалькі кадраў пекла на экране, у тварах, у вачах людзей, расправа над якімі паказана, вядома, па-культурнаму, толькі ў самым сваім пачатку. Але ж успомніў чамусьці яшчэ раз учарашні незвычайны прыход да іх,
Шмітке, бацькі Марыхін. Расказам пра што і пачалася сёння іхняя тут гутарка. Руневіч выплюнуў мятлічную саломінку, якую ўсё жаваў, паглядзеў на крушыну, пачаў. У нас быў гаршын з яго 4 днямі. Ды што там гаршын? У нас была бомба і сонца. Толстой. У французаў быў Ролан з яго цудоўнай маці ў зачараванай душы. У немцаў ёсць Рэмарк з яго сардэчным болем за жыццё. У чэхаў Гашак знішчальны смех з ваеншчыны. Колькі магутных зарадаў пратэсту супраць вайны. Як ненавідзіць яе працоўны народ усюды, нават і тут. Ён нам, Шмітке, учора і ў голас і шэптам прызнаўся, як ненавідзіць Гітлера і гэтую вайну. Ёсць, кажа, у нас такіх многа. Хоць і канцлагеры, хоць і гестапа. Што ж, кожны з нас бачыў такога ці іншага Шмітке. Аднак не яны вырашаюць, іх мала, іх барацьбы не відаць. Горш, яны яшчэ ўсё робяць, прымушаны рабіць не тое, што хацелі б. А чорныя сілы наверсе, ім падпарадкавана ўсё. Рэмарк, Толстой, загаварыў нарэшце Мазалёк, і гэта ўсё. А ў іх жа былі Маркс і Энгельс. У іх была кампартыя, дзе яна сёння? Няўжо так адразу можна ўсё прыдушыць, усіх запалохаць? Ён змоўк. Мы пойдзем, сярожа, сказаў пасля паўзы Руневіч. Мы, браце, станем за сваё. Ды не хацеў бы я там, дзе мы пачнём з фашыстамі разлік, не хацеў бы сустрэцца з такім, скажам, Шмітке. А зрэшты, як ты пазнаеш такого? І як ён скажа пра гэта, салдат? Крушына паглядзеў на Руневіча даўжэй. Мілы юнача, пачаў ён зусім без іроніі. Хто з іх вялікіх сказаў, не славацкі часамі, не час жалаваць руш. Гды плон он лясы? Твою гуманнасць прыйдзецца трохі адкласці. Калі хочаш у імя яе, за чалавека мы будзем біцца на смерць. Это ж не проста вайна, а такая, якіх не было. Вайна святла і цемры, смерці і жыцця. Мы будзем ваяваць з фашызмам, а не з немцамі. Ды што я цябе агітую? Непарэцкі маўчаў увесь час. Галоўным тут былі не карусель, не гушкалкі, а музыка. Гвалт механічных шарманак, якія наперабой, кожныя са свайго прытулку паміж дрэў і балаганаў раз-поразу галёкалі адну і тую ж прапушчаную праз мільёны салдацкіх глотак, абтаптаную удвая мільённымі ботамі песню Розмары. Салдаты застаюцца салдатамі і на словах, і на справе. Яшчэ было сонца,
Добра такі нават па паўдні гарачае ліпеньскае сонца, мноства вясёлых людзей пранозлівы, нават ліпучы пах смажаных селядцоў. Вялікая чарга, што стаяла каля размаляванага павільёна, дзе яны смачна і горача пішчалі на агромністых патэльнях, дзе яны прадаваліся спачатку нават без картак, разносіла гэты пах па ўсім парку, дзе толькі можна было прысесці над кухлем піва і з тым селядцом на кардоннай талерцы. Дзявочы віск на гушкалках, што пад націскам зноў жа ў большасці салдацкіх ботаў шыбалі ад самай зямлі да самага неба, дзіцячы шчэбет і смех на карусельных конях і ў лодках, і таўкатня, беспрадметная і шматфарбная таўкатня да нуднай стомы, да апошняй кропелькі весялосці. Для таго вядома, каму тут весела, хто не чужы, не абыякавы на гэтым правінцыяльным бюргерскім фольксфесце, так званым народным гулянні. Алесь, Сергей і Мазалёк снуюць тут ужо з гадзіну і, забіваючы свабодны час і прыглядаючыся да прымітыўнай, як здаецца, і недарэчнай радасці святочнага натоўпу. І ў гэткім шуме можна парою нічога не чуць, і ў гэткім збою людзей можна часамі быць адзінокім, нават і пры сябрах. Руневіч думае пра сваіх. Тымі думкамі, што прыходзяць яшчэ і яшчэ раз, міжволей нечакана і неадчэпна горка. І не пра ўсіх сваіх. Не ўяўляецца неяк, каб іменно іхняя вёска, іхняя хата гарэла, як тыя ў кіно, каб ягоная мама ці Толяў сынок былі именно там, куды падаюць бомбы, снарады. Зрэшты, фронт ужо даўно, хутка месяц таму назад, перакаціўся па Наваградчыне, і што было, тое было. Можа, нічога з імі не здарылася? Відаць, што не. Бо прачуванне, непакой яго шукае чамусьці найбольш аднаго, горнецца толькі да Толі. Па нейкай унутранай сувязі Алесь успамінае два здарэнні. Першае на заводзе крыштальнага шкла. Рыжы чырванавокі ад выпівак вахман зайшоў аднойчы вечар у штубу да іх у асаблівым настроі пад чаркаю асаблівай. «Ваш Молатаў прыехаў у Берлін», — сказаў ён, падняўшы каманду на смірна. «Цяпер Сталін і Гітлер вось так рука ў руку. І цэлы свет капут. Давайте выканаем наши дзяржаўныя гімны». Яшчэ раз крыкнуўшы «Arbeitskommando stillgestanden», ён ускінуў для прывітання руку і дзікім голасам зацягнуў «Deutschland, Deutschland über alles». Цвярозым маладым рагатунам немала сілы трэба было, каб не пырснуць, не выбухнуць смехам. Яны зрабілі яшчэ больш. Вусаты, пажылы малыха, у гутарцы якога былі асцярожныя намёкі на прыналежнасць да антысанацыйнага падполля, шапнуў Алесю: «А мы яму, барыню, перадай». Ад іх пайшло па ўсёй чарзе, для п'янага вахмана непрыкметна, і як толькі рыжы закончыў сваёй, кашлянуўшы, загадаў: «Ну, а цяпер вы, драйфір!» Вусач малыха на найвышэйшым сур'ёзе загалёкаў бабскім голасам: «Пасадзіў я рэпку, ні густу, ні рэдку,
Каманда ахвоча і стройна ахнула прыпеў: «Барыня, ты моя, сударыня, ты моя!» Хлопчыкі, колькі ж той моцы трэба было, каб стрываць. Стаіць іх фюрер, узняўшы руку, блішчаць чырвоныя вочы з натугі і дружбы, а тонкі голас вусача з наіўнасцю вялізнай вытрымкі выводзіць зноў ужо зацешчу, якой не пашэнціла ў зяцевых градах. «А, мае ж вы, дзеткі, мне ўжо не да рэпкі!» І зноў прыпеў. Другое здарэнне было таксама летась на прадвесні. У вёсцы, дзе зімаваў Алесь, малая звілістая рэчка пачала ўздымацца, заліваць двары. Всё насельніцтва і каманда палонных калолі лёд. А таму, што было ўжо і сонца не тое, і шпакі перасвістваліся на павесноваму голых галінах, і вада гаманіла, імкнулася з-пад лёду і паблісквала ў сонцы. Руневіч ціха насвістваў. Усё, што само ўспаміналася, што падыходзіла да настрою. Забыўшыся, дзе ён, пачаў інтэрнацыянал. Тут да яго падбег, расхляпваючы ботамі снежны крупнік, малады дзябёлы Бауэршча, і, замахнуўшыся над галавой палоннага вялікім мокрым калуном, выпаліў цэлы антысавецкі трактат на платдойчы. Не ўсё зразумеў у тым крыку Алесь, да яму стала ясна і так, да жудасці ясна, чаго той Бауэрнфюрер так захлёбваўся і пырскаў слінай. П'яная лірыка Вахмана была яго падтрымкай афіцыйнае палітыкі. Калун вясковага нацыста быў узняты заўчасна, калі яшчэ гімн двух непрымірымых светаў ўзаемна выконваліся на перонах Масквы і Берліна, калі яшчэ стрыманасць бачыў Алесь нават у тым пакоі з адбіткамі пальцаў. Адно было камедыяй. Аднак цяпер ужо ні Руневічу, нікаму іншаму з яго сяброў не смешна ўспамінаць, як яны тады асмяялі свайго рыжага палітыка. Падтэкст ідзе глыбей да найгарчэйшай крыўды. Другое было фашысцкай сапраўднасцю. Цяпер сякера ўжо не толькі ўзнятая над галовамі. І ты, можа, Толя, дзесьці бяжыш, адступаеш па роднай зямлі, можа, і ты, он не уткнуўся стрыжанай патыліцай у траву. Як сотні тысячы такіх самых, як ты, непаўторных адзіных, што гінуць там кожны дзень. І сёння, і цяпер, пакуль шуміць гэты дзікі і недарэчны фольксфест з яго піўным і ржаннем, селядцовым смуродам без картачак, з яго салдафонскімі песнямі. Што так задумаўся, Алесь? Як, дарэчы, ты, дружба, бываеш здагадлівай. Няма хіба, Сергей, пра што? Давайте мы прысядзем, хлопцы, тут здалёк, душа з іх вон, ды адпачнём ад гэтай іхняй радасці. Давай. Лаўка стаіць над ракой, каля ней шырокай жвіраванай дарожкі. Перад табой даволі-такі нудная павольная вада ў каменным рэчышчы, а за спіной у далекаватым адгэтуль цэнтры вялікага парку шуміць недзе чужое свята. Даходзіць сюды толькі прыглушаным шумам ды гулам шарманак. А так, хлопцы наводшыбе. І гэта лепш за ўсё, тым больш пад разгалістым клёнам у свежым цянёчку.
Маўчанне блізкіх бывае асабліва сумным, вялым, ледзь не да атупення. Калі няма, як быццам пра што гаварыць, калі ўжо ўсё перагаворана па шмат разоў, а дзейнічаць яшчэ зарана, не гатова. І час свабодны, як у таго работягі, што зусім не ўмее весяліцца. Калі яму і рук няма куды падзець, і гаварыць няма пра што, і пазяхаецца, бо сёння ён хоць раз у тыдзень пераспаў сваю скупую норму. Ды нехта ўсё-такі пачне размову, знойдзе што-небудзь. І не таму абавязкова, што ён сярод усіх найбольш гаваркі. Якраз бывае наадварот. Учора я ледь не даў аднаму па зубах. Гаворыць мазалёк. Толькі Сергею, бо Алесь ужо гэтае чуў. Гаворыць ён у форме, так сказаць, мастацкая, багульняна, завострана. Бо не падобна гэта на Андрэя, даць па зубах, тым больш таму старому гніляку, пра якога ён збіраецца расказаць. І Крушына, відаць, разумее, што страху ажно такога там не было. Ён трохі вяла, трохі здзіўлена пытаецца: «Ну?» Заходжу в інтэрнат, а там Ілья Аркадьевич Хвастоў, наш бяскрыўдны вясёлы рускі старикашка. Каменчык у Крышынаў агарод. Сядзіць на нарах памыценькі, у чыстай кашулі і радасна глаголет з белагвардзейскай газеткай у руках. Толькі белую лошадь ды калакольны звон яму засталося падаць, і канец бальшавізму. Да здравствует матушка праваславная Русь. Капельдутка, маці яго, сена ела, а хацеў уже вярнуцца не ў Польшу, а ў Саветы. Анкеты запаўняў, ажно спяваў танюсенька пра любоў да радзімы, так бы, здаецца, ногой падзадаў, каб плеш, як корак, хлопнула ў столь. Малога Андрэя гэта выйшла так незвычайна грозна, што Сергей штурхануў Алеся локтем і нібы з палёгкай, нават адкінуўшыся на выгнутую спінку лаўкі, засмяяўся. Ёлкі кашлатыя! Все белякі капельдуткі. Мы з Алесем яшчэ аднаго такога ведаем, растлумачыў ён у адказ на Андрэю недаўменны позірк з-пад лба. У югаславаў быў такі самы Ілья Аркадьевич, толькі бясплешаны, трохі большы, і называўся, гад, Сергей Петрович. Ледь не поўны мой цёзка. Сказалі хлопцы, з намі адзін харват на пошце працаваў, што цёзка той марфініст. Волкам ходзіць без морфію. І сам расказваў, хваліўся, што афіцер падкрэслена імператорскай лейб-гвардыі, вятскі памешчык. А ў Югаславіі быў палкавым капельмайстрам. Можа, маеце рускую кніжонку? Алесь яму падсунуў расказ о 7 павешаных. Будьце, думае, 8 душа з тебе вон. Принёс ён яе, можа, і не дачытаўшы. Спасибо за удовольствие. Тронут. А быў такі серп. Усё хадзіў да нас, Чеда Младзіч, што вельмі песні нашыя любіў. Слухае раз, як хлопцы спяваюць, а потым усхапіўся і пабег. Прыводзіць таго марфініста. І як вялізнае адкрыццё яму і ўсім нам радасна. Яны рускія, а ты не. Нават і пальцам тыцнуў на яго. Фацэція. Што ж, многія раскрыліся, сказаў пасля паўзы Андрэй.
Это нават цікава. Такі, скажам, рагальскі. Таксама ж вярнуцца хацеў саветы, пісаўся скрозь беларусам, лявоніху на грабянцы іграў. А цяпер свае вусы разявіць, рагоча, як гахнулі пане Івану, дык папаха ажно задня пропаляцела. Падзякавалі за пшаніцу, за сала. І ўжо, аказваецца, ён не работнік святой установы, не дробны паштовы чыноўнік, а пан Канарык, вайсковы жандар. А то і проста кацюга, які з дэфензівы. А свой браток беларус Даневіч, той, што летась Алесеву торбу выяў, а тады ўжо вырашыў і паддацца. Як там, каб разам толькі, менш будуць біць. Цяпер твой патайны загаварыў, інакш зусім па-свойму адкрыта, таксама там, у інтэрнаце, так ім і трэба бязбожнікам. Это пра фронт, пра нашу бяду. Бачыш ты, млын там у яго былі забралі. Вадзяны. Ну, іх Андрей как монахам. Нам тут уже дзень-два засталося. А што ж гэта наша лезь? Што ты кіслы, іначе? Я не кіслы, я горкі, усміхнуўся той. Гляджу, вось, рэчка не рэчка, а вада ў брукаваным карыце. Лес за ракою, не лес, а па-салдацку радочкамі. Цяля народзіцца, яшчэ стаяць не можа, а яму ланцуг на шею раз. Стой, раві на прывязі, само вучыся піць. Чалавек народзіцца, першае слово. Дзе там? Яшчэ гаварыць не можа, а ўжо ручку ўздымае. Хайль Гітлер. Навучаць і рады, смяюцца расчулена, як ім не гадка, а? Якое гадка? Чуеш, як крычаць? Яны. Я штосьці бачу, перабіў Сергея Мазалёк. Ён паказаў на дарожку, што паміж дрэў таксама летне да суму простенька ішла ўздоўж ракі. Солдат і дзеўка. Это? Спытаўся Крушына. Солдат, хрен з ім. А хто з солдатам? Алесь. Так. З солдатам ішла Марихен. У знаёмай стракатай сукенцы з такім знаёмым тварикам і залацістымі валасамі. Чым бліжэй яны, тым усё выразней. Відаць ужо, што салдат у шэра-фіолетавай форме з адкрытым мундзірам, з чырвонай стужкай на борце, паранены, з хвацкай пілоткай над чорным прылізаным чубам. Да агіды прыгожанькі і модны у Метхенаў флігер. Лётчык. Крокаў за 10 ад іх Марыхен спынілася, відаць, пазнаўшы, павярнула свайго флігера. Яны пайшлі назад, адкуль з'явіліся. Збярог, сказаў Андрей. Расу яны захаваюць у чыстаце. Дарма ён баяўся. Алесь пачырванеў і плюнуў. Ты што? Раўнуеш? Усміхнуўся Мазалёк. Падумаеш, трагедыя. Пайшоў ты, ведаеш. Я таксама пра бацьку, пра Шмітке падумаў. Хадзем куды-небудзь, ці што? Было ўсё роўна, што рабіць. І яны пайшлі зноў туды, адкуль выйшлі нядаўна, прыглушаныя гоманам чужога варожага свята. Як у час яна, дружба, бывае здагадлівай. А іржынку і сёння не спаткаем, а? Спытаўся Крушына, нібыта адчуўшы Алесевы думкі.
І якой яна дружба старэйшых бывае недарослай ды наіўнай. Алесь паглядзеў на Сергея, паблажліва усміхнуўся. Ты добры дзядзя, але пазнавата. Я ж гаварыў, што не бачыўся з ёю. Бачыўся толькі аднойчы тады. Цяпер яна, казалі, з фрау і дзецьмі інжынера дзесьці далёка на свежым паветры. Ды і да таго хіба цяпер. Думаў, я расстарым, нават такое. Ці брыдка мне, што пакуль яны не пайшлі на саветы, дык я не разумеў, як след пакуты другіх людзей, другіх народаў. Яшчэ і пра шчасце нейкае думаў, пра нейкую любоў. Ты не усміхайся, бо я сур'ёзна. Я і, мусіць, сказаў бы цяпер, каб спаткаўся. Бывай, моя слэчна, больш не пабачымся. Я павінен да хаты. Эх, юнача, юнача. Што, канспірацыя? Я ж не пра словы, а толькі пра думкі свае гавару. І я не пра тое. Ён узяў Алесю пад руку. Сонца зайшло, і фольксфест прыкметна зрабіўся куды больш дарослы і п'яны. Дзеці, мамы, бабулі пайшлі паводле рэжыму да хаты. На каруселі, гушкалках, на дорожках шумела маладосць. Нястомна адно і тое ж грымелі шарманкі, яшчэ ўсё ліпка пахлі ўсмажаныя, з'едзеныя і запітыя селядцы. Ды вось пачулася песня, тая самая Геген Русланд, што была і ў кіно, і па радыё, што можа перакрычаць нават і Розе Марі. Трохі наводшыбе, на пляцоўцы, дзе перад гэтым фольксфестам звычайна гуляла малеча, цяпер расцягнуліся цэлымі составамі доўгія няшчыльныя сталы, а на лавах вакол іх стаялі дарослыя. Пабраўшыся пад рукі, калышучыся ў такт, п'яны, вясёлы зброд то гарлапаніў тое Геген, то так крычаў, то рагатаў, здавалася Алесю, пра адно і тое ж. Як тыя, у вузкакалейных вагонах або на турэмным двары. Працяг той самай прагнай, ненаежнай, не песні, не, а рову, гвалту, вар'яцтва. Дзеўкі, салдаты, цывільныя падлеткі, яшчэ не прызваныя, пузатыя і кашчаватыя патрыёты ў гадах, ваяўнічыя фрау. А потым нечакана новае, здаравенны фельдфебель, мардаты, вусаты, именно той, на якім па Бісмарку трымаўся яшчэ першы рэйх, з няпоўным кухлем у руцэ, узбіўся з ботамі на стол, пайшоў па ім. Спыніўшыся, вусата і разявіста, драпежна з зуба зарагатаў, амаль зусім падобна на рогат пана Рагальскага. Пра тую ж папаху вядома, што ўжо заляцела за Дняпро, а той жа толькі большай радасці. Апафеоз гэтай радасці быў і зусім нечаканы. Здаравіла расшпіліў штаны і пачаў, прыгнуўшыся з натугай, крапіць вакол сябе, на кухлі з півам, на людзей, на гэты час засяроджана, не рагочучы грозна, ваяўніча. А п'яны збой вішчаў ад радасці.
галёкаў, рагатаў. О, милый Дойчланд ибер аллес! Ачылі? Унь! Зноў першы паказаў Андрэй. Адзін лявей, а гэты вон, насупраць. Лявей у гурце фройлянаў рагатаў на лаве прыгажунчык Карнач. А насупраць нашых хлопцаў зусім перад імі паміж тоўстай распаранай радасцю фрау і нават тут панурым унтэрам Ломазам узвышаўся і грымеў вантробным рогатам без змен. Калі аціхла трохі, ён зусім нечакана і непатрэбна для Энтлясанаў заўважыў іх, хоць пад клёнам, але ў святле ліхтара і закрычаў: «Крушына! Браткі беларусы, сюды да нашай радасці, увесь народ!» Далейшага яны не пачулі, бо і шолам зноў грымнуў прыбоем, і самі хлопцы пачалі адступацца ў гусцейшы натоўп. Вялікі грузавік з апілкамі імчыць, гудзе, ледзь праціскаецца ў зялёным тунелі вузкай шашы. Два грузчыкі, Алесю Мазалёк, умасціліся спераду каля самай кабіны тварамі супроць ветру, які не пыліць ім у вочы, а толькі прыемна халодзіць. Пад роўны гул мотора і мяккі шум пакрышак на асфальце гаварыць можна амаль без крыку. Малыя шэрыя вочы Андрэя жмурацца пад казырком ужо старой кепкі, а пад здаровым носам на тонкіх губах ходзіць усмешка. У маўчанні, што трохі ў іх зацягнулася, ён чуе спачатку штосьці зусім невыразнае, потым цэлую фразу: «И хитер же ты, Вовочка! Вроде бы у самой меня завтра не выходной». «Ты что мармычешь, Олесь, як про сон?» Успомнілася зноў. «Я ж говорил тебе, у консульстве пачуў з-за сцяны. Назаўтра страшны быў выходной. Ну, іх дыпламатаў, напэўна, пускаюць. Праз другую якую-небудзь краіну вярнуліся. Справа не ў гэтым. Я пра ўсіх тады думаў тую нядзелю. І потым, аднак жа, і шкада было, што не ўбачыў яе тую дыпламатычную раечку. Першую рускую, першую нашу савецкую ў жыцці. Зноў маўчанне і думкі. Два розныя светы ў дзвюх душах, няхай сабе блізкіх, а ўсё ж такі розных. У Алесевай памяці ажывае карціна, якая ідзе чамусьці побач, пераклікаецца з той вельмі простай дзявочай фразай перад самым пачаткам вайны. На таварнай станцыі, дзе яны, некалькі грузчыкаў з Дэтагу, працавалі ў той дзень, ціха спыніўся на рэйках яшчэ адзін таварняк. Мурзатыя маўкліва валачашчыя вагоны з разнастайнымі назвамі станцый на сценках. І раптам у вузкім, закратаваным акенцы таго, што спыніўся, якраз насупраць іх Энтлясанаў, Руневіч першы і з жахам і з яшчэ большай радасцю ўбачыў вочы, яшчэ адны, і адразу нібы душою пазнаў, што гэта яны. Такія самыя, як тыя, што ляжалі тварамі ў траву, як тыя, што ў смяротнай стоме, ў голадзе, нянавісці і страху глядзелі з экрана ў залу. «Здравствуйте, товарищи!» — гукнуў Алесь. Вочы глядзелі, мяняліся ў шчыліне акенца, то адны, то другія глядзелі, а потым праз краты пачулася: «Кто вы?» «Мы белорусы из польской армии, пленные!» Паўза глядзела на яго трыма парамі вачэй, а потым
голас, які належаў адной з гэтых пар, запытаў: «А скоро ли фашисты з голаду падохнут?» Другая пауза. Што ж табе, дружа, адказаць? Няўжо ты гэта нам прынёс замест чаканай песні перамогі? Ды тут пачуўся крык вахманаў, што павыходзілі з-за састава: «Не размаўляць і не глядзець, хто не хоча да іх у вагон!» І вочы ў акенцы зніклі. Засталіся другія, што так ужо горка набрыдлі, і вочы, і твары, і колер мундзіраў, і варанёная сталь. А так жа хацелася б змахнуць з таго акенца жалезную павуціну крат, як зарашпілены каўнер, узяўшы, разлупіць на розхрыст сцены вагона, зірнуць у вочы жывога першага чалавека адтуль, адчуць яго руку ў руцэ або абняць яго за плечы і спытацца: «Таварыш, браце, ды што ж гэта сталася? Як?» Некалькі дзён пасля таго, ідучы з работы, Алесь з Андрэем таксама зусім нечакана сустрэлі першую групу палонных чырвонаармейцаў. З-за павароту вуліцы яны выйшлі, з'явіліся як з экрана, і тыя самыя, як у кіно, аброслыя, ўшчэнт знябытыя, у дзіўна доўгіх без рамянёў гімнасцёрках, у куртатых галіфе і босыя. Той самы жах, недаўменне ў позірку, толькі стомы яшчэ больш. І такая насмешка. Салдаты самай страшнай для адных і самай справядлівай для іншых арміі ідуць як пастухі, басанож, то паднімаючы ногі залішне асцярожна, то цягнучы іх па каменні нямецкага бруку, тыя самыя ногі, што так нядаўна адбівалі рытм магутнасці, можа, нават на Краснай плошчы. Зноў хацелася крыкнуць ім роднае слово, заглушыць гэтым словам дурное галёканне падлеткаў, кепікі, пахіхікванне, ядавітыя ўкусы дарослых бюргераў. Зноў хацелася заглянуць у родныя вочы, спытацца: «Дык што ж гэта, хлопцы?» Але, забыўшыся на тую і неабходную распраклятую асцярожнасць, якая патрэбна ім для галоўнага, ступіў з тратуара на брук і ўжо хацеў пачаць, калі пачулася: «Цурыкцум, Гіммелькройц! Ты ведаеш, што робіш, а? Сам захацеў сюды, на бок!» Па сіняй спецоўцы і кепцы яго палічылі за немца. Паміж ім і тварамі родных людзей зноў пахілены штых і казённыя вочы. Ох, казённыя вочы! У першую зіму палону Руневічу пасля пакуты ў шталагу і ў маёнтку пашанцавала трапіць у вёску, а там да нядрэнных людзей, Бауэр і фрау. А два сыны, абодва нежанатыя, на фронте. Стары кілавы фатер драгай, всё крактаў на далёкія ад палітыкі тэмы. Мунтар, маладзейшая, яшчэ ўсё чапурылася, хадзіла летня подбегам, стройна, в акулярах, і ўсім камандавала, бо ў гэтай хаце, як немцы кажуць, баба насіла мужавы порткі. Вельмі ж была набожная, саладжавай набожнасцю лютэранкі. І ўсё расказвала палоннаму, што сыны яе, любыя, слаўныя, проста такі надзвычайны. Нават спявала палоннаму песню, ды столькі разоў, што ён яе запомніў добра, са старэча танклявага голасу,
на перарывістым слёзным дыханні. Птушка, ляціш ты ў далёкі свет і пакідаеш мяне адну ў хаце. Я прашу тебе, прашу толькі пра адно: не забывайся пра сваю матулю. У лютым адзін з фогеляў, меншы, прыйшоў адпачынак з Польшчы, дзе ён і ваяваў. Калі вахман уранні прыгнаў Алеся са штубы да гаспадароў, і ён па прывычцы хацеў пачаць свой дзень з падходаў каля жывёлы, мутар драгаем выйшла на ганак і паклікала яго ў дом. Каля грубкі стаяў малады невысокі салдат, чамусьці ў такую рань ужо ў мундзіры, нават падпяразаны. Далоні трымаў ён ззаду на цёплай з вечара кафлі, бялявая галава была падстрыжана пад бокс і прылізана на прабор, вочы светла-блакітныя па стандарту арыйскай расы. «Это наш Руді», — радостно показала старая одной рукою, а другой. «А гэта, Руді, наш Алекс». «Халетлер», — механічна буркнуў салдат у адказ на гудмойн палоннага. «Ну, а цяпер паглядзіце адзін аднаму ў вочы», — не сціхала старая, «і скажыце, навошта вы адзін у аднаго стралялі?» «То ж Господ Ісус сказаў». Алесь прыжмурыўся на гаспадарскага сынка. Фогель бліснуў на яго халодна-блакітным казённым фюрерскім шклом. У першага была цікавасць: хрэн з табой, калі ўжо ты такі расхвалены, дык можна і зірнуць. Другі зірнуў, каб не пакрыўдзіць муці. На поўных губах і пад густымі светлымі брывамі першага хадзіла ўсмешка духоўнай вышэйшасці. «Нутром ты, голубя, відаць, зусім эсэсавец. Толькі вось ростам дацягнуць. У часці эсэс дабіралі па росту высокіх. А? І... все ж звыш чалавек». Другі саслізгнуў вачыма з высокай плячыстай постаці паляка і спытаўся: «Фатер, а фукс наш добра есть? Яго трэба глядзець, паколькі ён адзін». Другога іхняга коня забралі в армію яшчэ з восені. Праз дзень ці што стары адразу ўранні выкрахтаў загад па гаспадарцы. Маладая карова Пупе зноў захацела да кавалера. «Павядзіце яе ўдвух, Руді і Алекс». Нават успамінаць такое не хацелася б. Цяпер у кузаве Руневіч зноў куды вастрэй адчуў і горкую ганьбу палону, і свежы ветер нянавісці, адчутай тады на снезе. Работа Руді пачалася і закончылася тым, што ён надзеў на рогі чорнапярэстай Пупе вяроўку, даў канец яе палоннаму і сказаў: «Вось так, пане, цяпер толькі наперад». Не тое цяжка было Алесю, што яго панасіла па сумётах шырокай сельскай вуліцы здаравенная, як ласіха, застояная ды ўскормленая ялаўка. Горка, пякучым болем горка было, што вось ён танцуе на повадзе. Перад казённымі фашысцкімі вачыма свайго аднагодка, які наглянцаваны ды падцягнуты, рагоча на сцежцы, то сам, то з прахожымі. Такіх не проймеш духоўнай вышэйшасцю, думае цяпер Алесь. Пры іх побач з імі ён быў бы смешны, жалю варты твой юначы пацыфізм. Як тыя лютэранскія евангельскія тэксты на сценках
набожнай хаты, гнязда, дзе вырас гэты любы і слаўны забойца і падпальшчык, як тая карціна, дзе леў і авечка стаяць у раматцы пад шклом і ледь не посміхаюцца расчулена ад міру ды любові. Зрэшты, карціна тая па праву амаль іконы выпадковай сімвалічна вісела у Драгаймаў побач з партрэтам фюрэра, вочы якога даволі ўдала паўтараліся у вачах мілага Фогеля. Не ў аднаго яго, і ў вачах тых вахманаў, што адганялі іх энтлясанаў ад састава з новымі ахвярамі, і ў таго, што стаяў паміж строем палонных чырвонаармейцаў і ім, Алесем. І ў позірках тых Фогеляў, што ідуць цяпер недзе на ўсход, топчуць жыццё пад песню знішчэння. Якіх толькі зверстваў, чаго яны толькі не могуць бачыць спакойна, тыя прагныя і халодныя вочы. Кроў і слёзы людзей, старых і жанчын. На ўсё глядзяць яны з усмешачкай вышэйшасці. Алеся ж сцепануўся ў кузаве, міжволі яскрава зноў, як тады, калі слухаў плявузгані старога камрата, успомніў свой франтавы бінокль фашыста голага на прыморскім пяску. Па хлеб ідзеш, па прастору і пасміхаешся, і свішчаш. Я цябе, Фогель, бачу цяпер так выразна, без бінокля, на кожным фоне, зблізку, здалёк. Я цяпер ведаю, што цябе пройме. Толькі сапраўдная сіла з зарадам святой чалавечай нянавісці. Чорт, грузавік нечакана і рэзка прытармазіў, павярнуў на абочыну і спыніўся. Задуманы мазалёк уткнуўся ў сценку кабіны і ледь паспеў уперціся ў яе рукамі. Шафёр выйшаў і весела, запрашаючы грузчыкаў за сабою, падаўся ў кусты. Наш лагер, кіўнуў галавою Алесь. І праўда. У пройме прысадаў, відаць, была пустэча і далей драты ды баракі. Ужо не наш, сказаў Андрэй. Яны ведалі, што ў шталах вызвалены ад польскіх палонных, якіх усіх ужо тым часам выгналі пад нагляд паліцыі, і французаў, якіх кудысьці перавялі, цяпер нагналі чырвонаармейцаў. Ясна стала толькі цяпер, чаму так, яшчэ з восені немцы стараліся іх беларусаў вызваляць. Чуваць ужо нават у горадзе, што савецкім палонным зусім не тое нават, што было ім, польскім ці югаслаўскім, не кажучы пра французаў ды англічан, не вынятых з-пад закону. Гляджу, Алясі, думаю, і мы ж павінны быць тут, за дратамі, дзе наш. Не, мы павінны быць там, дзе іх няма, дзе яны павінны былі б заставацца. І мы там будзем.